Прыкладна 1000 арендных кватэр пабудуюць у наступным годзе на Гомельшчыне. Гэта на 50% больш, чым сёлета. Новыя дамы з'явяцца ў Гомелі, Мазыры, Рэчыцы, Светлагорску, Рагачове, Жыткавічах і Добрушы. Увогуле ў рэгіёне вырашылі змяніць стратэгію планавання будаўніцтва арэнднага жылля. Так, райвыканкамы праводзяць апытанні сярод грамадзян, якія стаяць у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў. На аснове атрыманых звестак і фарміруюцца праекты забудоўлі. Дзякуючы арэндным кватэрам вырашаецца шэраг задач. Па-першае, многія сем'і могуць палепшыць жыллёвыя умовы. Акрамя таго, маладыя спецыялісты больш ахвотна паедуць на працу ў раёны. І яшчэ адзін аргумент. Грошы, атрыманыя ў якасці арэнднай платы, дзяржава можа траціць на будаўніцтва новых дамоў.